. Быў малы, калі там хадзіў па двары па вёсцы, наслухаўся муцюкоў, Аж пакуль так мае сваякі так тамж сабою так неяк не парадзіліся сказал что андрусь воз гэтые словы лепш не ўжываць у нас были такія гіст... подручнікі па гісторыі беларусі белво на-белые і тады неяк нанова напўна эта гістора адкрывалася восьось і мне пашчасціла у ў... такі час вучыцца напэўна ёсць нейкія стэатыпы ёсць нейкіе кліше что у памяркоўнасць пра нейкую ня ўдалостьць пэўную паколькі я жыву ў беларусі паколькі я тут знаходзіць увесь час то я не задумываўся асабліва вось пра напоўненасць сэнсавую гэтага слова яно для мяне звыклае но для мяне ну звычайна натуральна як хлеб як фатэля як стол як крэсла як зямля прыляцеў у вільню у аэрапорт трэба было чакаць цягнік Цеую ночка пасля вярнуцца ўжо ў Беларусь. Я не зачакаўся гэтага цягніка, Такоў у нас прывезла да пешага пераходу, я перайшоў пешкі мяжу і апынуўся ноччу ў Беарусі, таму што дужа ўжо хацелася. Так гэта ты не прааналізуеш, чаму таб тебе так хочацца. Вось раней на пару гадзінуў патрапіць уеларусь, калі ты доўга тут не быў. Калі вучыўся на мастака, марыў стаць музыкам. Вось. але гэта была мара таму што я ведаў што гэта ніколі не здзейснится там что ну я малювесь час я мастак вучуся у коледжы мастацтва пасля буду поступаць у акадэміі мастацтва а музыка гэта не гэта длякага іншага гэта вельмі недасяжжно і гэта просто была як мара калі здавалася б што ну ніяк немагчыма ну і ўсе абставы супраць і надзей няма але калі ёсць пэўная мара і м, жадання рухацца ў бок гэта этой мары то адбываюцца от, цуды паколькі ўжо адна мая недасяжная мара быць музыкамі яна спраўдзілася то наступная мара хочацца быць трапным музыка